Мы так не хотели помирать. Мы так не хотели помирать. Цішыня ля жалобнай сцяны у мястэчку пад назваю Поркі. Тут ахвяры мінулай вайны неадлучна стаяць на пагорку і глядзяць праз сівыя гады на сучаснасці мірныя з'явы у надзеі, што свет назаўжды адсураецца дзеяў крывавых. Разарваны з'яднаныя рукі і знясіліў у роспачы дол, і з надрывістым выючым гукам смерць засеў пачала навакол. Загудзела зямля, застагнала, без аратых самлелі палі, гора ў кожны куток завітала, зазірнула да кожнай сям'і. Уздоўж вуліц былых, нібы свечкі невыказнага гора званы, сіратлівых, абсмаленых печаў каміны, каміны, каміны. Сум і попел разносяць дарогі да сівелага неба мяжы. Душы спаленых прагнуць да Бога. Зберажы, зберажы, зберажы. Ойче наш, да Цябе на нябёсы ў пакоры звяртаюся я. Ад бяссэнсавых лютых забойстваў збаві, Господі, людзі Твая. Божа любы, заўсёды, павер мне, будзе ліцца малітва мая. Толькі Ты ад вайны і бязвер'я збаві, Господі, людзі Твая.